Я вас вітаю, шаноўныя гледачы. Мяне дагэтуль клічуць Джэксана, гэта ў нас чэмпіянат па ралі! Фінал у BeamNG Drive на стырне. Так, ну што, гэта ў нас фінал. Фінал патрэбен быць незвычайным. Што ў нас незвычайнага? З незвычайнага тое, што ты заўважыў, хутчэй за ўсё, гэта іншая мапа. Мы на іншай мапе. Вось, другое, у нас няма трасы. У нас няма зусім трасы. Просто фрыстайл. Вось, ты мяне тады запытаеш, а як мы ацэньваем тады аўто? Хто ж будзе пераможцам тады? Я скажу, усё проста, я проста ацэньваю зараз па адчуванню. Вось і ўсё. Усе аўтамабілі розныя, таму будзе суб'ектыўная адзнака. Увогуле, ўсё, што звязана з адзнакамі, гэта ўжо суб'ектыўна, але ўсё ж такі. Вось, таксама ў нас яшчэ ёсць трафік, які нам, вядома ж, будзе перашкаджаць, я так думаю. І я не катаўся. Вось я толькі учора упершыню зноў пакатаўся, таму што да гэтага там хто ведае, той ведае, а хто не ведае, той хай падпісваецца на маю старонку у ВКЛ. Вось, так. Там я, дарэчы, шмат чаго пішу, там вы можаце дазнацца і пра анонсы наступных відэа, і ўвогуле я там шмат чаго пішу, як я казаў, таму заходзь, падпісвайся. Таксама там ёсць некаторыя пасты, якія я раблю толькі для падпісчыкаў ВКЛ маей старонкі. Ну і што? Ну і ўсё. Ну і пагналі, давай ужо да ралі нашага, да фіналу. Вось, так. Яшчэ я хацеў на ручной скрыні перадач, але я зразумеў, што занадта будзе, бо я проста не паспяваю ўсё рабіць. Так, я тут вось вельмі дрэнна зайшоў. Хацеў з ручным прыгожа так зайсці, але не выйшла, не атрымалася зусім. Вось тут я навошта ручны выкарыстоўваў. О, бляха, я зараз... Цішэй. Ось так. Галоўнае... гідраўдар не атрымаць. Так, ну хай так, мы тут... Я тут памылку зрабіў, таму... Ух ты ж, бляха. Што вас так шмат тут? Ой, тут добра атрымалася. Так, чакай, толькі я дарогу трошачкі... Так, добра. Так, тут у нас... фізычных аб'ектаў на гэтай мапе, вось. Ну добра, пераходзім да наступнага аўто. Так, ну што, наступнае аўто. Выключаем фары. І пагналі. Так, трошачкі мікрафон вось сюды. Усё, пагналі. Бляха, трафік, як ж ты своечасова. Ну нам хапіла месца. І то добра. Так, ну, ты памятаеш. Так, давай, па-першае, мы праверым, ці добра ўсё з падвескай. Давай лягчэй пачаць зноў. Таму пачнём
спачатку. Бляха, трафік. Вось, калі б не трафік, гэта было б вельмі прыгожа, але трафік мне перашкодзіў усё. Трафік тая яшчэ шкода. Так. Помылка. Так, о, не-не-не-не-не-не, давай-ка наперед. Добра. Нам не трэба гідраўдару. Там, я так разумею, да рухавіку нічога не дабралося, таму... Так, вось, з-за таго, што мы на аўтамаце, з-за гэтага вельмі цяжка карыстацца ручным. О, бляха, тут у нас трафік. Так. Добра, поехали далей. Так, спокнули, і гэта была на гэтай мапе занадта шмат фізічных аб'ектаў. Вось, ну, пераходзім да наступнага аўто. Так, ну што, і апошняе аўто. Прабач. Вось так. Апошняе аўто. Уключаем фары і пагналі. Слухай, з усіх аўто у гэтага... Агляд з... Чакай, з салону самы дрэнны. Тыпу, ён... Бляха, што я раблю? Прабач, давай просто спачатку. Просто ты гэтага... Ой, блях. Ты гэтага не бачыў, добра? Усё, забыліся. Аб чым я казаў? У гэтага аўто агляд з салону самы дрэнны. З аўто, якія ў нас сёння ёсць. Да бляха, як я дрэнна захожу ў гэты паварот. Чаму так дрэнна? Так, усё, давай. Больш бяспечна, просто больш бяспечна. Нам тут... Вось так, добра. Так. Добра. Так, тут дзесьці поворот, вось ён. Трошки я... Вось... Гэта не трэба было рабіць, але я зрабіў. Ну, хай з ім ужо. Бляха, што я пра поворот забыўся зусім? Якую я халеру раблю? Слухай, пакуль што вось з усіх двух аўто, на якіх мы праехалі у фінале, мне больш той Мерседес падабаецца. Ну, той, што падобны на Мерседес, як ён? ETK I-Series ці ETK K-Series. Так, і штосьці занадта бяспечна еду. Вось тут трэба бяспечна, а вось там я... Вось я пра тое ж. На...
ручной скрыні перадач, куды лягчэй. Такія павароты на ручным праязджаць. Чым... Так, цішэй. Поворот. Ведь занадто великая была. А, мы вернулись туды, откуль ехали. Ну, хай з ім тады. Хай з ім. Так. Бляха, я вось спадзяюся, што мне вось так сустрэчка не трапіцца, калі я так буду. Вось так. Слухай, я гэтае аўто. Ой-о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 й. Так, мы зараз яшчэ і потопили аўто. Вось. Знішчылі рухавік, у мяне нават стырно амаль што не круціцца. Вось. Слухай, ну я думаю, я ведаю. Я думаю, што я ведаю, хто перамог. Давай. Пераходзіць да вынікаў. Якую ж машыну я лічу самай лепшай? Бьюік? Мабыць, гэта Мерседес? А мабыць, гэта іншы Бьюік? Слухай, ну мне здаецца, што па дыстанцыі ўсё ўжо зразумела. То бок, на вось гэтым Бьюіке, але Бьюік, я не ўпэўнены, што гэта Бьюік, але ён падобны на Бьюік. Я праехаў больш усяго. Я яго быццам больш зразумеў. І вось зразумела ж, я па адчувальнасці аддам яму першае месца. Бо ну сапраўды, ён прама вельмі добра адчуваецца. У яго такая вельмі мяккая падвеска. Тыпу, мне прама, ну, нічога дрэннага пра яго не сказаць. Нічога. Я думаю, гэты аўтамабіль усё ж такі атрымлівае першае месца. Вось так. Які аўтамабіль, ну так, для цікавасці, які аўтамабіль атрымаў б другое месца? Другое месца атрымаў бы 100% Мерседес. Я прама, вось у яго такая жорсткая падвеска, але ён такі прама спартыўны, ён прама вельмі добра адчуваецца, шчыра. Таму вось так, фінал ралі чэмпіяната ў нас падышоў да свайго фіналу. Дзякуй цябе, вялікі, за твой прагляд. Вось, спадзяюся, ты ўжо націснуў падабайку, падпісаўся на канал, калі гэтага яшчэ дагэтуль не зрабіў. І пабачымся яшчэ з табою, так? Я спадзяюся, ты ж яшчэ заглянеш на мой канал. Усім удачы, усім пакуль. Hey yo, I'm in a need for speed. My ride stampede with horses, 440 in that CL coupe, the rears where the talk is. I don't obey when red say stop and green say go. I fly.